Бог милосердный, и Он клича нас и спосылает милости час, каб наши души стали чистей. Иди, иди, худчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнем месте и у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Ён оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, иди, худчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогие браты и сестры, удзельнічаем у святой імшы, якая сёння будзе ахвяравана за памерлых. Божай милосерднасці будем давяраць памерлую Тэресу Здановіч у 16-ю гадавіну яе смерці, таксама памерлага Зыгмунта у 10-ю гадавіну смерці. Будем прасіць добрага Бога, каб сваёй милосерднасці збавіў гэтых памерлых і дазволіў ім цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами.
Помолимся. Просим Тебе, усемагутны Боже, пабуджай нашу волю, каб мы адана супрацоўнічалі ў справе нашага адкуплення і атрымалі шчодрыя дары Тваёй айцоўскай любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Даниэля. У тыя дні король Балтазар наладил велизную гостину для 1000 вельможаў своих и пил вино перед гэтую 1000. Покаштаваўшы вина, Балтазар загадал принести золотое и срэбнае начинне, якое Навуходоносор, ягоны бацька, забраў з Иерусалимской святыні, каб пілі з яго король і вельможы ягоныя, жонкі і наложніцы ягоныя. Тады принеслі золотое начинне, якое было забрано з Иерусалимской святыні, і пілі з яго король і вельможы ягоныя, жонкі і наложніцы ягоныя, пілі і праслаўлялі сваіх богоў, залатых і срэбных, медных і жалезных, драўляных і каменных. Але ў той самы момант з'явілася пальцы человечей руки и писали насупраць подсвечника на тынку сцяны у королевскім палацы, и король бачыў кісці руки, якая писала. Тады змянілася обличчя короля, и думки ягоныя усхвалявалі яго, и ослабли суставы бедраў, и колени стали биться одно об одно. И привели Даниэля до короля, и король так промовил до его: «Ты, Даниэль, які походишь з полонных сынов Юды, и якога король мой бацька привел з Юдеи. Я чуў про тебе, что ты маешь духа богов и вызначаешься блескучими ведами, незвыклой мудростью. Так само чуў я, что ты можешь растлумачить тьмяное и развязать заблытанное, калі ж здолееш прочитать гэты надпись и растлумачить мне яго, апрануть тебе ў пурпуру, золоты ланцуг повесить на шею тебе, и будешь третьим на уладе над королевством моим». Тады отказал Даниэль королю, кажучы: «Подарунки твои нехай застанутся тебе, и ўзнагароды твои покинь іншаму, але надпись я прочитаю, король, и растлумачу тебе яго. Супраць Пана небесаў пастаў ты, да тебе принесли начиння з дому ягонага, и ты с вельможами своими, жонки твои и наложницы твои пили з их. И хвалил ты богов срэбных, золотых и медных, железных, драўляных и каменных, якія не бачаць, не чуюць,
не адчуваюць. Аднак Бог, які мае ў руках сваіх дыханне твоё і все шляхі твае, ты не праславіў. Таму гэта ім была спаслана кість рукі, якая выразала надпіс гэты, зроблены ж вось які надпіс: «Мане, мане, текель упасарсід». Гэта тлумачэнне слов. «Мане» – «полічыў Бог валадарэнне твоё и поклал ему конец». «Текель» – «узважили тебе на вагах, и ты оказался занадто легким». «Перес» – «поделено владарство твое и отдадено медийцам и персам». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Хвалите, узвеличивайте Пана навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана солнца и месяц. Хвалите, узвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана небесные зорки. Хвалите и узвеличивайте Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана все дожди и росы. Хвалите и узвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана все ветры. Хвалите и узвеличивайте Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Благословляйте Пана огонь и спека. Хвалите и узвеличивайте Его навеки. Благословляйте Пана холод и горячиня. Хвалите и узвеличивайте Его навеки. Хвалите и узвеличивайте Пана навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Будь верны аж до смерти, каже Пан, і я дам тобі вінок життя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. За духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала тобі, Пане. У той час Єзус сказаў сваім вучням: «Але раней за ўсё гэта накладуць на вас рукі свае і будуць пераследаваць вас. Аддаючы ў сінагогі і ў вязніцы, паставяць перад калялямі і валадарамі за імя маё. І будзе гэта вам на сведчанне. Таму пастанавіце ў сэрцы сваім не клапаціцца наперад, як абараніцца. Бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не здолеюць супрацьстаяць ці супярэчыць праціўнікі вашы. Выдаваць вас будуць таксама бацькі і браты, і родныя, і сябры, а некаторых з вас заб'юць. І ўсе зненавідзяць вас за імя маё, але волас галавы вашай не прападзе. Цярпеннем сваім уратуеце жыццё вашае». Гэта слова Пана. Хвала тобі, Христе. Сядзем на хвілінку.
Вельмі багаты ўзмест сённяшняя літургія слова, але, напэўна, немагчыма ўсё разабраць. Некалькі момантаў, на которые хацеў бы звярнуць увагу. Менавіта Даніэль, якога паклікалі, каб прачытаць гэты надпіс. Але кароль не толькі кліча, кароль прапануе яму штосьці. Кароль прагне нават яму штосьці даць за тое, што ён прачытае. І пытанне, як прачытае. Каб добра прачытаў, каб добра прарочыў. І вось гэты матыў, ён таксама гучыць у старым запавеце. Пазабівалі прарокаў, якія не прарочылі вам добра. І, дарагія, менавіта галоўная рыса праўды – гэта тое, што яна не можа быць хлуснёй. Тое, што яна застаецца заўсёды праўдай. Яна не заўсёды выгодная. Яна часам такая, за якую трэба ўцярпець. Але менавіта яе каштоўнасць нараджаецца з гэтага, з таго, што яна праўда. З таго, што яе не можна змяніць. Яна можа быць складаная і цяжкая. І ў Евангеліі сённяшнім мы чуем, што быць на баку Езуса Хрыста, быць яго вучням, быць сведкаю Езуса Хрыста – гэта не заўсёды простая справа. І вядома, што Бог кажа, будзе благаслаўляць, і мы часам забываемся пра гэта. Нам часам здаецца, што вось быць веруючым, быць хрысціянінам – гэта добра жыць. А тым часам галоўнае пасланне – гэта тое, што Бог абяцае жыццё вечнае, уваскрашэнне да хвалы. А тут, на зямлі, часам нас можа спаткаць штосьці складанае. І больш таго, мы сёння пачулі, а некаторых з вас пазабіваюць. Але так вы ўратуеце вашае жыццё. Літургія слова напрыканцы літургічнага году вельмі часта схіляе нас да задумы аб гэтай вечнасці. Аб тым, што мера і крэст нашага жыцця, ён заўсёды будзе перспектывай, далёкай ці блізкай. Ці той, который будзе напрыканцы часоў, ці той бліжэйшы, які вызначыць момант нашай смерці. І вось гэтая перспектыва ставіць перад намі пытанне, где мы і хто мы? І на што мы гатовы дзеля тых перакананняў, якія мы вызнаём вуснамі. Што гэтая вера вартая. У сённяшнім першым чытанні Даніэль казаў, Бог паклаў цябе на вагі, і ты аказаўся вельмі лёгкі. Што важыць нашая вера? У практычных рашэннях, у складаных выпрабаваннях, не тады, калі добра, калі мы ўсе радуемся, цешымся, бо гэта таксама бок жыцця, але тады, калі складана. На што мы гатовы дзеля гэтай вечнасці? Што вартая тыя традыцыйныя каштоўнасці ў нашым жыцці? Праўда, справядлівасць, шчырасць. Як мы гатовы іх бараніць? Ці мы можам быць такія адважныя, як прарок Даніэль, который кажа, падарункі застаў сабе, а вось я буду прарочыць справядліва. Ці мы гатовы і усведамляем сабе, што нас будуць выдаваць, таксама бацькі, браты, родныя, сябры, і некаторых з вас заб'юць. Што вера, якую мы вызнаём, калі пакласці яе на вагі, яна важыць больш нашага ўласнага жыцця. Тут, на зямлі. Бо ўзнагарода – гэта жыццё вечнае. Напэўна, гэта толькі разважанне, і кожны чалавек прымае якіясьці рашэнні ў канкрэтнай сітуацыі.
Але, мае дарагія, калі мы не будзем да гэтых сітуацый падыходзіць зарання і пытаць сябе, то ў гэтых сітуацыях нам будзе значна складаней. Таму, перажываючы гэтыя апошнія моманты, апошнія дні літургічнага года перад адвентам, варта прасіць, каб Бог умацаваў нашу веру. Каб наша вера, насамрэч, калі Бог яе зважыць, была нелёгкая. Каб яна мела сваю вагу, тую вагу, за якую не шкада свайго жыцця. Амен. Просім Бога Айца ўсіх людзей, каб Ён ласкава глянуў на патрэбы Касцёла і свету. Молімся за ўсіх, хто верыць у Хрыста, каб Бог сабраў іх у адным касцёле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх пераследуюць за веру, каб Бог даў ім вытрываласць і адвагу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжка хворых, каб яны адкрылі сэнс сваіх пакутаў і ахвяравалі іх за збаўленне сябе і ўсяго свету. Цябе просім. Молімся за памерлых. У гэтай святой імшы ў спосаб асаблівы за памерлую Тэрэсу Здановіч у 16-ю гадавіну смерці памерлага Зыгмунта, у 10-ю гадавіну смерці, каб Бог прыняў іх у нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб у хвіліны цяжкасці і ганенняў мы памяталі, што Бог з намі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы і адары нас Тваёй ласкай, каб праз Хрыста Пана нашага. Амен. Веру, Пане, з грэху збавіў нас усіх. Веру чалавекам стаўся Божы Сын, то загад любові крыж на плечы браць, у касцёле сакраментам найсвяцейшым стаць. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца прытуляеш. Ты вядзеш у вечнасць нас, дзе чакае рай, і да сэрца прытуляеш. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Боже, прымі святыя дары, якія Ты наказаў складаць на Тваю славу. Учыні, каб мы былі паслухмяныя Тваім запаведзям і самі сталі для Цябе мілай ахвярай. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго ўмілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне. Праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословен
Благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, имя Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя да усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наші, але на веру касцёла Твайго, і Твоей волі дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин.
Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим Перадайце ближняму знак супакою. спокойно усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Jezu, u sercu Ty moim radość zbawienia mnie odkrył, stał dla mnie krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня krynicą łask. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Бог, хочу с Тобою быть, хочу с Тобою быть, хочу Тебе спевать все свое життя, хочу Тебе спевать все свое життя, пред Тобой стоять, отчувать Твою любовь. Хочу Тебе спевать, хочу Тебе спевать. Молимся. Всемогутный Боже, Ты даешь нам радость едности с Тобою в святых дарах. Просим, не дозволь нам николи от Тебя отдалиться, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для всіх.
існує у білим світі, хай Бог живе. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братняю милость для всіх, хай є у білим світі, хай Бог живе. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, я ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панськая, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты мир и благословенный по Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая, нехай им светить, вечный отпочинок дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało